Зараз у мяне вялікі эксперымент адбудзецца. Я вывучаю, што далей скокне. Раз, два, три, раз, два, три, раз. Ой, Поліночка, што з табой? Сама не ведаю, Тёмачка. Прывітанне, сябры мае. Ведаеце, у мяне вальс заўсёды цудоўна атрымліваўся. А тут бац, і ледзь не звалілася. Можа, ты спатыкнулася? Не, подлога раўней самай роўнай. А можа, свае абцасы зламала? Тёмачка, у мяне зусім няма абцасаў. А блінчыкі ты сёння ела? Ой, Тёмачка, ела. Гэта ж дзядуля Дабрадзей па старадаўнім рэцэпце іх напёк. Я адразу 3 штукі з'ела. Ты упэўнена? Ой, па праўдзе кажучы, я адразу 8 злопала. Ой, вось гэты блінцы цябе, Паліначка, і цягнуць у бок. Таму ты падаеш. Нічога мяне не цягне, а наадварот, ад такіх смачненькіх і карысных блінцоў сіла з'яўляецца і хочацца танцаваць. Ой, дапамажыце! Яночка, ты плачаш. У цябе што, гузак? Ага, вуй, не так баліць. Ой-ой-ой-ой-ой, трэба нешта холоднае прыкласці. Ай. Толькі не гавары, што ты на роўным месцы звалілася. А адкуль ты ведаеш, так і было? Ой. Ды няня Палінка на самым роўным месцы ледзь на падлогу не паляцела. І што з вамі такое сёння? У мяне увесь дзень усё крыва-коса ідзе. Дзякуй, Паліначка, ужо не баліць. Моя даражэнька. Так, расказвай, што не так. Кубачак з лапак вылецеў і разбіўся. Раз, але кажуць, што гэта на шчасце? Якое шчасце, калі я апранула любімую сукеначку, за цвік зачапілася і дзірка атрымалася. 2, але дзірку можна зашыць. Янка, гэта ўсё, што сёння з табой здарылася непрыемнага? Не ўсё. Я потым яшчэ і звалілася, каленку пабіла і в лоб. Гэта 3. І што ж гэта за дзень сёння такі? І ў мяне ўсё не па плане ідзе. Дзяўчынкі, толькі не плачце і не хвалюйцеся. Зараз прычыну знойдзем. А дзе ж мы яе будзем шукаць? На падлозе няма. Мне здаецца, вы усталі не з той нагі. А ну, хутченька адкажыце, з якой нагі вы сёння з ложка ўскочылі? Так, я ляжала на баку. І што потым было? Потым зазвенеў будильник. А ты? Ну, дайте успомнить. Успомнила. Я перавярнулася на другі бок. І яшчэ трошечки паспала. А потым, якой ногой на падлогу устала? Ой, не памятаю, левой ці правой. У мяне ж 2 ногі. Ці адной на падлогу ступіла, ці другой. Палінка, з табой вельмі складана. Ты нават самага лепшага эксперта заблытаеш. Я лепш пакуль у Яны спытаюся. Янка, успамінай, ты з якой лапы з ложку ускочыла? Гэта я дакладна ведаю. Сёння я ускочыла адразу на 2 лапы і пабегла. Так, знакомитая теория не подтвердилася. Яна устала адразу на 2 лапы. Значит, усё пайшло крыва-коса не з-за гэтага. З-за гэтага. Тёмачка, ты нас пужаеш. А можа, вы чорную кошку убачылі? Кажуць, калі яна дарогу перабяжыць, усё пойдзе не так, як трэба. А ну, успамінайце! Я ні адной кошкі сёння не бачыла. Можа, хіба вось гэтай? Мяу! А ты, Яна? А я лашчыла толькі суседскага сабачку. А з кошкамі сёння таксама не сустракалася. Што гэта можа быць? Тёмачка, мне здаецца, што ніякія кошкі і ногі тут ні пры чым. А чаму вы тады падаеце і ўсё разбіваеце? Незнарок, проста нам з Яначкай не трэба было плакаць і перажываць. Гузак пройдзе, дзірка на сукенцы зашыцца, і нават самы каштоўны кубачак можна склеіць. А я ведаю, што калі усміхнешся, любы гузак балець перастае. А я ведаю, усё ідзе не так, калі настрой не вельмі. Правільна, а таму не бойцеся ніякіх цяжкасцяў і часцей усміхайцеся. А давайте для добрага настрою вясёлы мультик паглядзім. Ага, і чорных коцікаў мы запрашаем у сваю кампанію. З намі весялей. Ага. Ну вось і ўсё, час мыць тварыкі, чысціць зубкі і класціся спаць. Я жадаю усім самых вясёлых сноў. А я добрай ночы. Да сустрэчы, маленькія.
Довгий день, теплый день отплывает за облаки. Синий тень, сонный тень отползает в кут далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, каски все похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.